19 лістапада 1557 года на поўдні сучаснай Італіі памерла вялікая княгіня і каралева Рэчы Паспалітай Бона Сфорца. Яна нарадзілася 2 лютага 1494 года і фактычна кіравала нашай дзяржавай 38 гадоў. Да гэтай пары можна сказаць, што гэта самая палітычна ўплывовая жанчына нашай гісторыі, але з вельмі неадназначнай рэпутацыяй. З аднаго боку, яна пачала аграрную рэформу, якую пазней назавуць устава Навалокі, і дзякуючы ёй узмацніла каралеўскую ўладу і дзяржаву, узбагаціла яе. З іншага боку, яна ж практычна і абрабавала дзяржаву, калі канчаткова пасварыўшыся з сынам Жыгемонтам Аўгустам вярнулася на радзіму ў Італію. Гэта менавіта яе абвінавачваюць у забойстве Барбары Радзівіл, той самай чорнай панны Нясвіжа. Давайте нікому не будзем казаць, а то нясвіжскі турызм можа ляснуць. Але насамрэч Бона Сфорца яе не атручвала, а легенда гэтая замацавалася толькі ў 20 стагоддзе. Затое саму Бону Сфорцу атруцілі сапраўды, але было гэта ўжо ў яе роднай Італіі. Гэта Бона Сфорца навучыла беларусаў есці відэльцам, да яе відэлец аніяк не прыжываўся ў нашых краях. Гэта яна пазнаёміла нас з разынкамі, аліўкамі і нават з памідорамі. Да, менавіта гэтая італьянка навучыць нас есці і вырошчваць памідоры. Але якое дачыненне мае каралева Бона да аршаншчыны? Паводле зафіксаванай у смалянах легендзе, Бона Сфорца калісьці закахалася ў мясцовага пастуха. І пасля смерці яе душа вярнулася ў замак Белы Ковель, і да гэтай пары яе можна бачыць у тумане на замчышчы. Насамрэч, гэта легенда такая ж непраўдзівая, як і пра атручванне Барбары Радзівіл. Бо Бона Сфорца ніколі не была ў смалянах, хаця сапраўды купляла Белы Ковель і моцна паспрыяла развіццю смалянаў. Проста ў тыя часы людзі таксама бывала ўкладалі грошы ў нерухомасць не для таго, каб у ёй жыць. Усе дасягненні Боны Сфорцы пералічыць у такім кароткім роліку проста немагчыма, але жыццё ейнае добра апісана як у навуковай, так і ў мастацкай літаратуры. Пісаў пра яе Аршанец Караткевіч, пісаў пра яе дубровінец Алексей Дудараў, ды іх шмат хто іншы. Ну а памідоры і сёння вырошчваюць на ўсёй Аршаншчыне. Хаця каралева ніколі і не была ў нашых краях, усё ж такі ейны ўплыў на наша жыццё можна адчуваць і зараз. Ну хаця б вось такім чынам.